ім'я Отца і Сина і Духа Святого, супокой і добро нехай будуть з усімі вами. Святий Францішак з Асізії, якого називали патрыярхам убогіх, адышоў з гэтага свету ў суботу вечарам з кастрычніка 1226 года. Меў тады 45 год. 20 з іх чыніў пакуту, а 2 апошнія гады жыцця насіў на руках, нагах і на баку раны Пана нашага Езуса Хрыста. Святы Отец Францішак, гэта мы, твае сыны, становімся ў пакоры перад табою, каб пабожна перажываць твой адыход з гэтага свету. Нас хвалюе ўспамін таго вечара, калі, нягледзячы на пакутлівы боль, ты са спакойнай душой вітаў смерць, браму да неба, і з радасцю ўвайшоў у вечную айчыну. Сэрца тваё нязменна поўнае палымянай любові, якую ты адорваў смуткуючых сыноў, калі вакол цябе сабраныя яны аплаквалі твой адыход. Твой цялесны зрок быў зацемнены, душа ж твая была перапоўнена светам веры і надзеі. Ты прыўзняўся на смяротным ложы і перад абліччам надыходзячай смерці благаславіў умілаваных сыноў твайго ордэна. Ты прагнеш, каб у святым благаслаўленні і на нас сышла моц укрыжаванага Хрыста. Цяпер жа наш святы Айцец і патрыярх, малі Бога за нас, каб тваё благаслаўленне прынесла шчодры плён у нашым манаскім жыцці. Свету весь отулил, смерти прочуванный день, попелом ложа Айцу застелил, як непохисно муж святый, веры надеи моцною крывал, огонь любови росу души, у его сердце пожаром стал, плачут стоять на коленях сыны. Не одыходь, Отче, бо не час, с рук выпускаешь овечки ты, и кто ж теперь вести будет нас? И он же до неба узнял ясный твар, вытягнул руки и так сказал: Бог лаской знищить темру хмар, возберагчы и кормить буде сам. Толькі сердц ваших усякі падман і всякий бруд треба откидать, а души чистые и без плям няхай множеством цнотов блищать. Так он покинул овечек своих и одышал земных дорог, вечность уже ему зихотить, для бравы неба чакає вже Бог.
Молімся. Божа, Ты ўзнагароджваеш у сённяшні дзень святога айца нашага Францішка вечным шчасцем. Учыні ласкава, каб мы аддана збіралі заслугі для неба і атрымалі ўзнагароду, як наш серафімскі айцец, благаславёны адыход, якога мы ўспамінаем. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне з ліста святога Францішка да ўсіх вернікаў. Усім хрысціянам, законнікам, духоўным і свецкім, мужчынам і жанчынам, усім, хто жыве на свеце, слуга іх і падданны брат Францішак выказвае падзяку і жадае ім сапраўднага нябеснага супакою і шчырай любові ў Богу. Будучы слугою для ўсіх, маю абавязак служыць усім і пераказваць словы майго Пана. Затым, убачыўшы, што за хваробы і слабасці цела не магу кожнага паасобку адведаць, я вырашыў у гэтым лісце і пасланні пераказаць вам словы Пана нашага Езуса Хрыста, які з'яўляецца словам Айца, і словы Духа Святога, які ёсць духам і жыццём. Бог Айцец хоча, каб мы ўсе былі праз Яго збаўленыя і каб прымалі Яго чыстым сэрцам і целам. Але няшмат ёсць такіх, хто прагне прымаць Яго і атрымаць праз Яго збаўленне. Хоць ярмо маё добрае і цяжар мой лёгкі. Якія ж, аднак, шчаслівыя і благаслаўлёныя тыя, хто любіць Пана і хто робіць так, як сам Пан гаварыў у Евангеліі. Полюбі Пана Бога Твайго ўсім сэрцам Тваім, і ўсёю душою Тваёю, і ўсім разуменнем Тваім. Полюбі бліжняга Твайго, як самога сябе. Будзем жа любіць Бога і праслаўляць Яго чыстым сэрцам і чыстымі думкамі, бо Ён гэтага перадусім прагне, калі гаворыць. Сапраўдныя шанавальнікі Твае будуць складаць пашану Айцу ў духу і ў праўдзе. Бо трэба, каб усе, хто Яму аддае пашану, шанавалі Яго ў духу і праўдзе. Давайце праслаўляць Яго і маліцца ўдзень і ўначы гаворачы: «Ойча наш, который ёсць у небе». Бо мы павінны заўсёды маліцца і не стамляцца. І будзем любіць бліжніх, як саміх сябе. А калі хто не хоча або не можа іх так любіць, як сябе, няхай прынамсі не робіць ім нічога злога, але робіць ім дабро. А на ўсіх, хто будзе так чыніць і вытрывае аж да канца, спачне дух Пана і будзе прабываць у іх, і будуць сынамі Айца Нябеснага, бо выконваюць Яго учынкі і з'яўляюцца умілаванымі братамі і маці нашага, Пана Езуса Хрыста. Вось словы святога Францішка. Добрий Пане, учини мяне, прилагаю Твоего супокою. Как нес любовь туды, где пануе ненависть, как пробачал там, где ображаюсь, как ядал там, где сварка и злада,
словы настаўлення святога Францішка да братоў. О найдаражэйшыя браты і навекі благаславёныя сыны, слухайце мяне, слухайце голас свайго айца. Мы далі вялікія абяцанні і атрымалі яшчэ большыя. Стрымлівайма дадзеныя словы і прымайма атрыманыя. Грэх кароткі, а кара вечная. Дробныя цярпенні, хвала бясконцая. Шмат пакліканых, але мала выбраных. Усім адплата. Браты, пакуль яшчэ ёсць час, чыньма добро. Зараз прысядьце на хвілінку. Паважаны ўладыка архімандрыт, браты капуцыны, сёстры, місіянеркі, браты і сёстры в Хрысце, браты і сёстры францішканскага ордэна, свецкіх, моладзь. Заўсёды вось гэты дзень, калі маем магчымасць у францішканскай літургіі перажываць набажэнства транзітус, гэта такі незвычайны кранаючы момант. Момант, калі маем магчымасць паглядзець на нашае жыццё вачыма святога Францішка, які жыў даўно, шмат гадоў таму назад у сярэднявеччы. Але думаю, што сёння мала хто не чуў пра яго. Гэты просты брат, які сваім жыццём беднасці, чыстасці, паслухмянасці, пакінуўшы ўсё, абвяшчаў Евангелле. І менавіта абвяшчаў яго сваёй тоеснасцю, сваёй асобай. Сам стаўся Евангеллем. Вось гэтая малітва, якую мы спявалі, добры пане, учыні мяне прыладаю твайго супакою. Яна сапраўды мае магчымасць быць сёння малітвай таксама кожнага з нас. У свеце сёння няма супакою. І не толькі ў свеце, няма супакою і ў нашых сэрцах. Мы пастаянна кудысьці спяшаемся, мы пастаянна кудысьці бяжым, пастаянна нешта вырашаем, пра нешта клапоцімся. Думаю, што вось гэтая малітва аб супакоі, дзе Францішак таксама вось заклікае Бога і просіць яго, каб учыніў яго прыладаю у супакоі ў свеце, каб сеяць любоў, каб сеяць прабачэнне, каб сеяць веру туды, дзе яе няма. Сёння вось гэтая малітва можа стаць для ўсяго свету таксама такім шансам альбо промнем свету Божага для таго, каб мы, углядаючыся ў нашага святога патрыарха, у святога Францішка, маглі хоць крышачку яго бліжэй пазнаць і паспрабаваць наследаваць, хаця б вось у гэтай малітве. Няхай ён сёння заступаецца за нас і дапамагае нам быць таксама сейбітамі супакою. Супакою у нашых сэрцах, супакою у нашых сем'ях і супакою у свеце. Амен.
Быў кастрычніцкі вечар. Праз адчыненае акно кляштарнай келлі падалі апошнія сонечныя праменні, якія на драўлянай падлозе адбіваліся цёплымі плямамі. Паветра было напоўнена водарам апошніх асенніх кветак, якія яшчэ дзе-нідзе упрыгожвалі кляштарны садок. Чародкі птушак, расшчабятаўшыся, зляталіся з розных бакоў і абселі галіны дрэваў, а потым раптам змоўклі, як бы засяродзіліся. Утуліўшы ў крылцы свае дзюбкі, яны нібы ўслухоўваліся ў гукі той песні, якая даносілася з кляштарнай келлі. Гэта браты святога Францішка спявалі ў гонар свайго створцы, а іхнія галасы узносіліся ўгару, панад мурамі, удараліся аб кароны дрэў і адбіваліся ад іх рэхам, уносячыся ў неба штораз вышэй. Сярод цішыні згасаючага дня спеў іх гучаў моцна, радасна, трыумфальна. Аднак гэта не была звычайная вячэрняя песня. Сёння яны спявалі пры ложку Францішка, які канаў. Гэта была незвычайная песня. Францішкавы гімн да сястры смерці, якая праз некалькі хвілін павінна была вызваліць з зямных путаў душу іх любімага айца. Будь благословёны, Пане, за сястру нашу цялесную смерць, якой не пазбегне ніводзін жывы чалавек. Гора таму, хто памірае ў стане смяротнага граху. Шчаслівыя, хто выконвае Тваю волю, бо двойчы смерць ім не зможа нашкодзіць. О, душа святая, да Тебе насустрач, да Тебе насустрач, выходят все жихары небесные, и анёлы радуются, а Тройца наихвалебнейшая Тебе запрошает. З нами застанься навеки. У лучнасці з нашым благословенным патрыархам і ўсімі святымі молімся словамі, якіх нас навучыў Езус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего
що ти ужасний, як Яков краснецю, праві твоїми руками поблагословив. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Пан вас нехай благословляє і завжди оховає. Пан вас нехай благословляє і завжди оховає. Нехай перед вами розпромінить он обличчя и будьте милостивым для вас. Нехай перед вами распроменить он обличья, и буде милостивым для вас. Нехай поверне для вас твар ясный, и супокоит своим поядорить вас. Пан вас нехай благословляє. Амен. Нехай благословляє тебе Пан і оберігає тебе. Нехай Пан розпромінить своє обличчя над тобою і одорить тебе ласкою. Нехай Пан скерує на тебе свой погляд і одорить тебе миром. Нехай благословляє тебе Пан і оберігає тебе. Нехай Пан розпромінить своє обличчя над тобою і одорить тебе ласкою. Нехай Пан скерує на тебе свой погляд
гэтую